Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Олесь Миколаевич, ну вось мы сустрэліся тут, у бібліятэцы, Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі. Тыя кнігі, якія зараз ляжаць на стале, гэта не ўсё, што вы напісалі, гэта, рыхтуючыся да праграмы, мы знайшлі тут. Мы хацелі пагаварыць сёння і пра ролю беларускай літаратуры, і пра тое, што сёння важна для беларускага літаратара, для беларускага прыгожага пісьменства. Олесь Карлюкевич, пісьменнік, журналіст, краязнаўца, міністр інфармацыі Рэспублікі Беларусь. Нарадзіўся ў вёсцы Зацітава Слабада Пухавіцкага раёна. З выбарам прафесіі вызначыўся яшчэ ў дзяцінстве. Скончыў аддзяленне журналістыкі Львоўскага вышэйшага ваенна-палітычнага вучылішча. Першая кніга «Вяртання да Беларусі» выйшла ў 1994 годзе. Палітра твораў Олеся Карлюкевіча разнастайная. Краязнаўчыя нарысы, замалёўкі, кнігі для дзяцей. Олесь Карлюкевич працаваў у газетах «Звезда», «Чырвоная змена», «Савецкая Беларусія». Узначальваў выдавецтва літаратуры і мастацтва і выдавецкі дом «Звезда». Лаўрэат прэміі прэзідэнта Беларусі за духоўнае адраджэнне. Я хочу пачаць з цытаты, якую мы знайшлі ў вас. Лепшыя беларускія пісьменнікі рухаюцца ў бок вельмі патрабавальнага чытача. Да чытача, для якога сёння адкрыты ўсе літаратуры свету. Ідэальная кніга паказвае час, адносіны прасторы і часу. Хто з пісьменнікаў адпавядае гэтым патрабаванням, кожны чытач вырашае асабіста. Як вы лічыце, сучасны, дасведчаны чытач, для якога сёння, як вы казалі, адкрыты ўсе літаратуры свету, ці аддасць ён перавагу беларускай кнігі? Якія сёння кнігі, якое сёння месца і роля беларускай літаратуры ў сусветным літаратурным працэсе? Пытанне дастаткова складанае і у некаторай ступені разам з тым і рытарычнае. Рытарычнае таму, што колькі існуе моў, колькі існуе нацыянальных літаратур, мы нават сабе і ўявіць не можам. І на гэтым фоне нацыянальная літаратура невялікага, нешматлікага народа Беларусі, безумоўна, можа губляцца ў планетарнай прасторы. Але тым не менш нашых пісьменнікаў ведаюць, творы перакладаюцца, беларускае слова гучала і на хіндзі, і на бенгалі, і на тамілі, і на іншых мовах народаў Еўропы, Азіі і Афрыкі. Ну, ці маглі ўявіць сабе Янка Купала і Якуб Колас, што іх творы будуць перакладацца на іншыя мовы свету? Нядаўна выйшла выдатная, цудоўна аформленая кніга, укладзеная вядомым літаратуразнаўцам Вячеславам Пятровичам Рагойшам «А хто там ідзе на мовах свету?» І Купала там гучыць на 100 мовах народаў свету. Мы ведаем, што пераклады Коласа існуюць на дзесяткі моў. Мы ведаем, што лепшыя аповесці Васіля Быкова, пачынаючы з канца 60-х гадоў, перакладзены на самыя розныя мовы. Нядаўна я зазірнуў біяграфічны слоўнік беларускія пісьменнікі і убачыў, што альпійскую баладу перакладалі літаральна ці не паўвека назад, амаль што следам за яе з'яўленнем. Мы гаворым пра пераклады беларускіх пісьменнікаў на іншыя мовы свету. А вось пераклады на беларускую мову. Наколькі важна перакладаць на беларускую мову творы класікаў, творы рускай літаратуры? Мне здаецца, што гэта важна з розных прычын. Па-першае, узбагачаецца нацыянальная літаратура. Па-другое, самі пісьменнікі, перакладчыкі адкрываюць іншамоўны свет. І ўвогуле чытач убачыць, як пераствараюцца гэтыя класічныя рэчы альбо сучасныя рэчы мастацкай літаратуры. Я лічу, што гэта працэс, калі так можна сказаць, узаемавыгадны. Ну і гэта дае магчымасць развівацца і самой беларускай мове. У мяне на стале ляжыць кніжка Андрэя Вознесенскага ў перакладзе Рыгора Барадуліна. І гэта такая цудоўная беларуская мова, такія цудоўныя пераклады. Ну, часам здаецца, што гэта гаворыць з намі увогуле Рыгор Барадулін вершам Вознесенскага. Я таксама чытаў гэтую кнігу, якая некалі выйшла ў вядомай «Небам адзіным», якая выйшла ў вядомай серіі
паэзія народу СССР. Вось, дарэчы, вельмі унікальная з пункту гледжання ўвагі да мастацкага перакладу кніжка. Я ведаю, што вы кнігалюб і вельмі шмат кніжак у вас ёсць і ў сваёй бібліятэцы. І першая ваша пасада была бібліятэкар, ганаровы бібліятэкар, ці як гэта называлася, у другім класе? Грамадскі бібліятэкар у вашай роднай вёсцы, так? Так. І што ўваходзіла ў задачы гэтага бібліятэкара? Па-першае, прачытаць усе кнігі, якія былі ў нашай бібліятэцы. Па-другое, параіць аднакласнікам, што можна з гэтага абсягу выбраць, з абсягу некалькіх соцень кніг. А па-трэцяе, дадавала нешта ў дадатак да урокаў роднай мовы, роднай літаратуры. І, безумоўна, яна выхоўвала. Гэтая першая мая бібліятэка. Я памятаю таксама, я калі пачаў чытаць, хадзіць у бібліятэку, мне не верылі бібліятэкары, што я это ўсё прачытаў, і я ім пераказваў тое, што я прачытаў. А вось, напэўна, адтуль нарадзілася у вас любоў да роднай зямлі, і не проста любоў да роднай зямлі, а жаданне расказаць пра аднавяскоўцаў, пра сельчан, пра тых, хто жыве побач, пра прыроду родную. Радзіма знаў, што гэты тэрмін, па-мойму, вам належыць? Ну, так гаворыць Адам Шмальцес, так сцвярджаюць іншыя. Я думаю, што гэта не важна, хто нарадзіў гэты тэрмін. Галоўнае, што сэнс яго ведаць, знаць сваю радзіму, сваю родную старонку. Вось вы пішаце шчодрая, цёплая, сімпатычная ва ўсіх праявах родная беларуская мова. Гэта як крыніца жыватворнай вадою. І піць яе можна бясконца. Ёсць у яе словах і святло, і гарэнне, і зямлі нашай прыцягнення, і палёт да зорак, адчування бясконцасці неба. Вашы словы такія сапраўды паэтычныя і шчырыя. Я ведаю, што вы праехалі шмат па былому Савецкаму Саюзу, вы былі і ў Сярэдняй Азіі, і на Кубе служылі. Вот як была з вами беларуская мова, як яна прысутнічала? Яна ў першую чаргу прысутнічала, канешне ж, калі гаварыць пра фізічныя масты, фізічныя дарогі, фізічныя стасункі, праз друкаваную перыёдыку, дзе б я не быў, дзе б я не жыў, я заўсёды стараўся набываць кнігу на беларускай мове. Цяжэй гэта было рабіць на Кубе, і там я атрымліваў беларускамоўную літаратурна-мастацкую перыёдыку. Часам прысылалі і кнігі, хаця гэта было больш складана. А вось калі жыў у Сярэдняй Азіі, альбо, як сёння гавораць, у Цэнтральнай Азіі, у Туркменістане, то беларуская кніга, яна была блізка, недалёка ад мяне. І за гэта я ўдзячны і пісьменнікам, сябрам, родным, блізкім. Нават праз кнігу «Пошта» я некалі выпісаў 5-томны ў 6 кнігах тлумачальны слоўнік беларускай мовы. Сёння стасункі паміж літаратарамі розных краін і ў першую чаргу былых савецкіх рэспублік развіваюцца. Як сёння вот гэтыя стасункі ажыццяўляюць? Хацеў бы згадаць, што яшчэ з 2007 года Міністэрства інфармацыі разам спачатку з выдавецтвам літаратуры і мастацтва, пасля з выдавецкім домам «Звязда», разам з Саюзам пісьменнікаў Беларусі ладзіць такі творчы і жыццёвы, грамадска-палітычны і сацыяльны праект «Круглы стол. Мастацкая літаратура, мастацкае слова як шлях адзін да аднаго». За гэты час у Беларусі пабывалі прадстаўнікі самых розных нацыянальных літаратур. Усе гэтыя літаратары нешта прыўносілі ў нашы стасункі, ў нашы адносіны. І, безумоўна, ад'язджалі з Беларусі, везучы адсюль новыя тэмы сваіх мастацкіх твораў, нават буйных твораў. Юрый Козлов напісаў аповесць, прысвечаную аднаму правінцыйнаму беларускаму гарадку. Ведаю, што ў вершах, у публіцыстыцы іншых пісьменнікаў з іншых краін, з Расійскай Федэрацыі, таксама Беларусь засталася добрай, сардэчнай, чулай тэмай. Але гэта ж яшчэ робіцца і дзеля таго, каб адсюль пайшлі ў шырокі свет творы беларускіх пісьменнікаў. Следам за гэтым праектам міжнароднага круглага стола, Міністэрства інфармацыі ў межах штогадовай лютаўскай кніжнай выстаўкі кірмашу арганізоўвае міжнародны сімпозіум літаратараў «Пісьменнік і час». У розныя гады на кожны з сімпозіумаў у лютым кожнага года прыязджае прадстаўніцтва пісьменніцкае, літаратурнае болей з 20 краін свету.
Вось вернемся у нашу краіну, вернемся до нашай літаратуры, дзіцячая літаратура, важнасць дзіцячай літаратуры, літаратуры народнай мове. Не буду агульнымі словамі характарызаваць гэту бязмежную прастору, якая, безумоўна, патрабуе і літаратурна-мастацкай крытыкі, і педагагічнага, метадычнага разгляду. Ведаю, што ёсць метадысты сёння з'яўляюцца, якія працуюць у галіне дзіцячага чытання, і вельмі паказальна ў гэтым плане працуе выкладчыца Беларускага дзяржаўнага педагагічнага універсітэта імя Максіма Танка Ірына Буторына. Скажу вось пра што. Белкніга склала за паўгода своеасаблівы рэйтынг. Лідарам у продажах з'яўляецца буквар, выдадзены адным з маскоўскіх выдавецтваў на рускай мове. А на другім месцы такая кніга, можна сказаць, чытанка для дзяцей, дзе ёсць элементы радзімазнаўства і элементы мастацкага слова, і ўвогуле пэўныя адукацыйныя элементы, адрасаваныя юнаму чытачу. Гэтая кніга называецца «Дзіцячы атлас Беларусі». Кніга выдадзена мастацкай літаратурай напрыканцы мінулага года. Сярод гэтага рэйтынгу, калі гаварыць пра кнігі, выдадзеныя на беларускай мове, у лідарах, безумоўна, класіка. «Новая зямля» Якуба Коласа. Пасля 4 кнігі Уладзіміра Караткевіча ўвайшлі ў рэйтынг, дзе ўсяго прысутнічае 45 назваў кніг. Гэтыя кнігі «Чорны замак Альшанскі», «Хрыстос прызямліўся ў гародні», «Дзікае паляванне караля Стаха» і «Каласы пад сярпом тваім». Адзін пісьменнік прадстаўлены адразу 4 кнігамі. Вось так сёння класіка ўплывае на свядомасць чытача. Олесь Миколаевич, ну вось наша літаратура яшчэ вядомая зараз у свеце, таму што наша землячка Светлана Алексеевич стала нобелеўскім лаўрэатам. Безумоўна, гэта выклікала цікавасць да беларускай літаратуры і да нашай краіны. Але, на жаль, сёння імёны беларускіх пісьменнікаў мы пакуль што не так ужо часта сустракаем у абавязковых рэйтынгах. Чаму? Гэта праблема літаратара, праблема піару. Што гэта? Не магу пагадзіцца. Лічу, што для той прасторы, для таго увогуле асяроддзя, для тых маштабаў краіны мы проста дастаткова багата прадстаўлены ў свеце пра сваю мастацкую літаратуру. Іншая справа, што як і ўвогуле беларусы, пісьменнікі, відаць, беларускія пісьменнікі не вельмі спяшаюцца, і шкада, хацелася, каб хутчэй адлюстроўвалі і паказвалі тыя парадыгмы сацыяльнага, грамадскага жыцця, якія прыходзяць сёння новыя. І калі, безумоўна, пісьменнікі ў гэтым плане будуць яшчэ ісці следам, будуць бачыць тое станоўчае, што адбываецца вакол, будуць бачыць пэўны пазітыў, безумоўна, з сваёй мастацкай вастрынёй. Можа быць, і свет яшчэ пачуе нашых новых будучых лаўрэатаў. Ну што ж, я думаю, што гэта будзе так, сапраўды. І, канешне, калі мы гаворым сёння пра нашу літаратуру, то нельга абмінуць Дзень пісьменства. Якраз штогод мы святкуем Дзень беларускага пісьменства, і гэта сапраўды свята духоўнае, свята літаратуры, свята кнігі, свята роднага слова. Грандыёзнае свята, вельмі важнае для духоўнага асяроддзя, для асветніцтва, для культуры. Такое свята патрэбна, такое свята з'яўляецца шматгаваркім пра наш народ, пра нашу краіну, пра гасціннасць беларусаў і Беларусі. Олесь Миколаевич, ну, вось завершаючы гаворку, хацелася б задаць вам некалькі бліц-пытанняў. Што такое патрыятызм? Патрыятызм – гэта ўвага да роднай старонкі, да роднага куточка. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? «Новую зямлю» Якуба Коласа і ўсе тыя кнігі Уладзіміра Караткевіча, якія я згадаў. Ну, пытанне, на якое вам будзе, можа быць, цяжка адказаць. Што вы зараз чытаеце, цяжка таму, што я ведаю, што вы чытаеце адначасова шмат кніг. Можа быць, у 5, 6, 7 альбо 10 раз перачытаю раман Караткевіча «Нельга забыць» і завершыў чытаць раман «Чорны кот» Валерія Казакова. Ну, на пытанне, што для вас родная мова, вы адказалі, я працытаваў гэта выказванне ваша. Ваш любімы пісьменнік? Владзімір Караткевіч.
Што ж, Алесь Миколаевич, дзякую вам за гутарку, а я нагадаю тым, хто глядзіць нашу праграму, што госцем маім быў пісьменнік, краязнаўца, журналіст, міністр інфармацыі Рэспублікі Беларусь Алесь Карлюкевіч. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы праз тыдзень.